Гэта рацыя. Як звычайна сустракаемся, збіраем каментары, задаем пытанне. Сёння з намі госць суразмоўца. Гэта эканаміст Ярослаў Хараманчук з намі. Вітаю вас. Вітаю, добрый вечар. Рация. Вы знаходзіцеся ва ўкраіне, а тут у нас Александр Лукашенко сказаў пра тое, што Беларусь увогуле не збіраецца ваяваць з Украінай і ўвогуле не збіралася. Як можна ўвогуле адрэагаваць на гэтыя яго словы? І можа у вас ёсць нейкія меркаванні, як на гэтыя словы могуць адрэагаваць палітыкі ва ўкраіне, як яны могуць падыходзіць, адносіцца да такіх вось выказванняў і словаў. Есть такое психічнае з'явішча, шизофрения называется, да, калі чалавек не знае, дзе ён знаходзіцца, ён альбо ў гэтым свеце, або ў нейкім там воображальным свеце жыве, і таму мы бачым, што 24 лютага 22 року года з тэрыторыі Беларусі пайшлі нацысцкія войскі Расіі, пачалася вайна супраць свабоднай дэмакратычнай Украіны, у якой бярэ удзел і Расійская Федэрацыя агрэсар нацысцкі, і таталітарны Беларусь рэжым Лукашенко. Гэта ўсё факты, якія пацверджваюцца і ААН, і іншымі арганізацыямі. Таму калі Лукашенко кажа, што ён там нічога не ведае, ну, ведаеце, гэта такая, як кажуць, дурня таксама можна ўключыць, але хто ў гэта паверыць? Гэта будзе, я думаю, пасля перамогі Украіны разглядацца ў уголовных судах, і адным з людзей, які будзе на лаве падсудных, безумоўна, будзе таварыш Лукашенко, які з'яўляецца хаўруснікам Пуціна, і толькі так ён разглядаецца ў Украіне. Што тычыцца таго, як да яго ставіцца, ведаеце, тут вельмі адэкватная інфармацыя ёсць у кіраўніцтва Украіны, хто такі Лукашенко, таму да яго ставіцца як да чалавека, які даўным-даўно, як кажуць, прадаў не толькі душу, але то тэрыторыю, Украіну, грошы для расійскай агрэсіі федэрацыі, і ён, па сутнасці, абмежаваны ў тых рашэннях, якія можа прымаць. Таму, ну, што з ім размаўляць? Добра, што не пусціў эту мясарубку, як кажуць, тысячи беларускіх грамадзян. Гэта ўратавала не толькі іх, але таксама і Лукашенко, таму што калі б гэта зрабіў, это таксама тут ёсць такая думка ва Украіне, то тыя людзі бы, ну, не толькі б не пашлі ваяваць, яны потым взялі бы і свае зброю павярнулі бы супраць рэжыму. Спадар Ярослаў, а вы назіралі нейкую, скажам так, дэградацыю вобраза Александра Лукашэнкі ва ўкраіне, бо, здаецца, раней жа нават украінцы выказвалі пра тое, што, ну, недрэнны чалавек Александр Лукашенко. Гэта была нейкая такая гвалтоўны спад ці паступовая такая дэградацыя? Ведаеце, гэта вось той парадокс, які быў да 2020 года, таму што украінцы думалі, што Лукашенко гэта такі, ведаеце, добры гаспадар, вось бацька, яны вельмі часта выкарыстоўвалі гэта вось такую мянушку. Яны проста былі пад уплывам прапаганды. Яны там не інтарэсавалі, не цікавіліся гэтым. Ну, была і была. Там ездзілі, я быў у Чарнігаве, Чэркасах, потым у Бердзічеве, потым у Жытоміры, і людзі, якія ездзілі з гэтых гарадоў да Беларусі, казалі, ну, дивіться, там, якая там і парадак, і чысціня, і Лукашенко такі гаспадар. Я быў вельмі ўражаны, калі я прыехаў сюды ў 21 годзе, калі і віцэ-прэм'ер-міністр, і міністр эканомікі, і міністр фінансаў, і шмат дэпутатаў парламенту, яны хвалілі прамысловую палітыку, сацыяльную палітыку Лукашенко. Я говорю, вы, людзі, вы што, там, чаго вы аб'еліся? І пачаў тлумачыць ім, што стаіць за гэтым усім. І ведаеце, паступова, ну, безумоўна, гэтыя міфы яшчэ былі вельмі моцныя, але вось тая агрэсія, якая прыйшла 24 лютага 22 року, безумоўна, ўжо ўсё паставіла на свае месцы. Гэта сведчыць пра тое, што нам трэба, безумоўна, значна больш актыўна працаваць з супольнасцю Украіны, з палітыкамі, з ЗМІ, таму што я памятаю, калі даваў каментары нават 20 годзе, 21 годзе яшчэ будуць у Беларусі, як яны украінскія эксперты так званыя пераконвалі мне, што Лукашенко гэта чалавек, які вось ён бароніць суверэнітэт Беларусі, ён такі сябра сапраўдны, і каб не было Крамля, так ён бы тут і, мабыць, у еўрапейскі звяз ступіў. Лукашенко той, который лавіруе, так, паміж Расіяй, Еўропай. Адкуль з'явілася такая рыторыка? Калі пачалося ўварванне Расіі, Лукашенко расказваў Салаўёву пра тое, што за 3 дні возьмуць Кіеў, а зараз, вось, бачыце, ужо атрымліваецца, Беларусь не так варожа да Украіны ставіцца.
можа, нейкія ёсць канцэпцыі на гэты конт, можа, нейкія ёсць дагаварнікі з кіраўніцтвам Украіны сёння, што вось як-ніяк, але Беларусь сусед. Здаецца, вельмі так насцярожана да Лукашэнкі Зеленскі калісьці таксама адносіўся. Зараз таксама гэта рыторыка змянілася. Вось гэтыя нейкія дагаварнякі паміж сабой за замкнутымі дзвярамі, можа, яны ёсць? Кіраўніцтва ўкраіны вельмі добра разумее, хто такі Лукашенко, ніякіх дагаварнякоў быць не можа. Просто усе тут добра разумеюць, што Лукашенко цікавіць толькі адно пытанне выключна. Гэта яго ўлада і яго бяспека як адзінае цэлае. Лукашенко пачаў гэту рыторыку не таму, што ён быццам то ўжо разумеў, што нельга там ваяваць супраць Украіны, украінцаў забіваць, таму што ён пачуў перш за ўсё такі халодны подых Гаагі, а таксама халодны подых таго, што Расія, якая быццам за 3 дні мела ўзяць Кіеў там і парабаціць Украіну, таксама прайграе. І гэта відавочна, проста гэта толькі пытанне часу. Таму Лукашенко, як заўжды гэта робіць, ён віляе хвастом, таму, каб проста яму быццам не прабачылі, але потым нейкія там пункцікі, як кажуць, у карму яму зрабілі. Кіраўніцтва Украіны гэта ўсё добра разумее, сочыць за гэтымі. Ёсць сёння граніца Украіны і Беларусі, гэта не тая граніца, якая была ў 22 годзе. Я думаю, Лукашенко гэта тоже разумее, і каб проста нават у найгоршым сцэнары ніхто сюды не сунецца, таму што гэта будзе проста, як кажуць, сплошныя трупы. Вось. Так што Лукашенко гэта такая палітычная жывёла, якая думае толькі выключна пра свае інтарэсы, пра сваю шкуру, свае грошы. Я вам больш зараз падам інфармацыі, якую ён агучыў. Александр Лукашенко гатовы дапамагаць ва ўзнаўлення Украіны. Дзеля гэтага кіраўніцтва суседняй краіны павінна да яго звярнуцца. Увогуле ён там у аграгарадку, як ён любіць, сустракаўся з работнікамі сельскай гаспадаркі, багата гаварыў і пра тое, што Амерыка кіруе зараз Владзімірам Зеленскім і так далей, так далей. Але з іншага боку, як сусед, гатовы дапамагаць возабнаўляць Украіну. І вось гэта акурат уваходзіць эканамічнае пытанне. Але палітычны аспект мяне зараз цікавіць. Але ж, напэўна, такія фразы, такія выказванні не спадабаюцца ў Расіі, якая кіруе Александром Лукашенком. Расія, думае, даўным-давно таксама раскусіла Лукашенко. Лукашенко добра зарабляе на вайне. ВПК таксама працуе на гэту вайну. Расія дае крэдыты, інвестыцыі, дапамагае там рабіць лагістыку для беларускіх тавараў. Гэта ўсе мы добра ведаем. І таму гэта вось тое, што Лукашенко кажа, гэта на будучыню. І таксама мы бачым, што Лукашенко вось праз гэтыя захады там дапамагаць буду. Ведаеце, калі Украіна выйграе вайну, Лукашенко нічога нікому не зможа зрабіць, таму што яго не будзе пры ўладзе. Гэта проста пытанне часу, колькі там месяцаў спатрэбіцца для таго, каб спакаваць манаткі і уцекчы з краіны, таму што калі гэтага не зробіць, ён проста паедзе ў Гаагу альбо там у той горад, які будзе, дзе будуць судзіць нацысцкіх этих военных преступнікаў вось у гэтай расійска-украінскай вайны. Так што так Беларусі будзе дапамагаць, я думаю, там, але гэта будзе дэмакратычная вольная Беларусь, і асобным пытаннем будзе пытанне рэпарацыяў, таму што безумоўна Расія павінна будзе кампенсаваць тыя велізарныя страты, якія яна нанесла Украіне і забіўшы шмат сот тысяч людзей. І тут Беларусь як соагрэсар таксама павінна ўзяць на сябе частку адказнасці. Удакладніце, павінна. Так, адназначна ваш адказ, што таксама грашова Беларусь мае далажыцца да аднаўлення. Грашова, альбо таварна, Але альбо Лукашенко хоча ведаеце, дапамагаць уже сёння. Расія таксама тэарэтычна можа дапусціць, напрыклад, Пуціна там заб'юць, альбо там свае кажуць, ведаеце, гэта не мы, гэта Пуцін. Фармальна Рэспубліка Беларусь пад таталітарным уплывам Лукашенка брала ўдзел з тэрыторыі лукашэнкаўскай, шлі войскі, шлі там і абстрэлы былі, і таму фармальна Беларусь з'яўляецца соагрэсарам, і за гэта трэба несці адказнасць. В гэтым няма ніякіх сумневаў. Пытанне толькі ў тым, якой форме і як.
гэта так можа быць. Але то, што павінна быць адказнасць, гэта, ведаеце, адказнасць не, безумоўна, для дэмакратычных сілаў, але для тых людзей, якія ў Беларусі, каб яны зразумелі, што браць удзел на баку агрэсара сёння гэта не толькі амаральна, гэта мае абсалютна канкрэтныя матэрыяльна-фінансавыя наступствы. Такая вось з'явілася рыторыка, так, у бок Украіны. Я яшчэ раз удакладню. Вам не здаецца, што гэта чарговая спроба лавіраваць, бо нібыта ёсць меркаванне, што Крэмль на наступных выбарах не вельмі хоча Александра Лукашенко падтрымліваць, а можа нават увогуле хоча яго зліць? Путин, диктатор и нацистский преступник, Путин сегодня думае про тое, что рабіць в этой ситуации, тому что яго ніхто не атрымліваецца, усе планы яго вядзення войны супраць Украины пашлі ў кошык, і калі яшчэ на выборах у Амерыцы пераможа больш рашучы партнер і хаўруснік Украины, тады просто война скончыцца вельмі хутка, значна хутчэй, чым пры Байдене. Таму ён думае не про Лукашенко, тому что, ведаеце, так, Лукашенко мог бы зрабіць іншае. Думаеце, Пуцін не думае про Лукашенко і пра сваю зону ўплыву Беларусь? Яна і так пад усім плывам, фінансава, лагістычна, военна. Ведаеце, Путін, я думаю, не пытае Лукашенко, ці можа там дроны, ракеты, якія пралетаць через Беларусь, альбо іншая тэхніка. Ён забраў все, што мог. Але прымусіць, гэта, думаю, таксама разумее добра Путін, праз Лукашенко, альбо праз іншага, там, Галоўченка, альбо праз іншага якога там кіраўніка людзей ваяваць, ператвараць беларусаў там у пушачнае так гэта мяса, гарматнае мяса, ну ён таксама не можа. Так што я думаю, што ён заставіць яго ў пакоі, а Лукашенко, ведаеце, ён выкарыстоўвае гэту вось сітуацыю для таго, каб разыграць карту. Ну глядзіце, не штаміце мяне тут, я буду яшчэ вам прыдатны на будучыню, таму давайте мы як з вами дамовімся. Гэта, лічу я, вельмі такая хітрая гульня Лукашенко, не больш за таго. Рацыя. Зараз я трошечки адыходжу ў бок, але мне цікава даведацца ваше меркаванне. Помніце ж, былі ж гэтыя размовы пра тое, што Лукашенко можа сабе некага пераемніка знайсці. Мне здаецца, гэты варыянт ужо даўно не разглядаецца ўвогуле, так? Бо ў Крамлі яму на гэта пазваленне не далі, альбо у Казахстане паглядзеў, што не выйшла гэта аперацыя пераемнік. Але ў Азербайджане выйшла, вось, у іншых там краінах якіх выйшла. Такі псіхатып, як Лукашенко, ён толькі ў адным выпадку выходзіць за ўлады, нагамі наперад. Таму ніколі Лукашенко ніколі не будзе шукаць ніякога прыемніка. Я чуў пра гэту гаворку в 2006, в 10, 15 годах, там яго і хваробы адразу хапалі. Нічога гэта не будзе, таму што Лукашенко хворы на ўладу. Влада, і гэта яго альтер-эго. І ён ніколі нікому не дасць, нават ні для Колі, ні для Віці, ні для Дзімы, тым больш для яго там, для якой жанчыны альбо кога генерала. У гэтым кантэксце таксама важная інфармацыя, эканоміка чыстая. У 2025 годзе ў Беларусі выдаткі на нацыянальную абарону вырастуць на траціну. У праекце бюджэту на гэтую катэгорыю прыпісана 4 мільярды 700 мільёнаў рублёў. Пракаментуйце, калі ласка, гэтую інфармацыю. Гэта такая адзнака часу? Все, што ёсць у ЗАО «Сям'я» альбо ЗАО «Беларусь», ўсё тое пад кіраўніцтвам Лукашенка, ён выкарыстоўвае як хоча. Як гэта пішуць у бухгалтарскіх там гэтых грозбухах, не цікавіць нікога. Таму калі пішуць, на абарону больш на траціну, таму што трэба там закупляць нейкую там тэхніку, гэта фармальна так. Але ў таталітарных краінах, як Расія і Беларусь, фармальны бюджэт на абарону альбо на ваенна-прамысловы комплекс гэта адно. Ёсць яшчэ камерцыйныя банкі, дзяржаўныя прадпрыемствы, ёсць прыватны сектар, ёсць памежныя інвестары, усе яны з'яўляюцца часткай адной машыны. І калі ў бюджэце напісана, што, напрыклад, гэта інавацыйная дзейнасць альбо там нейкія навуковыя даследаванні, гэты грошы могуць ісці нават на ўзбраенне праз камерцыйныя структуры Нацыянальнай акадэміі навук. І мы будзем думаць, што гэта нейкая там добра такая дзейнасць, а на самой справе гэта не больш, чым фінансаванне нейкіх дронаў, ракет альбо нейкага таго, што Лукашенко робіць для Расіі. Так што я не веру ў усе гэтыя лічбы, і ў лічбы у таталітарных дзяржавах гэта ўсё маюць такую ж вартасць, як палітычныя бюлетэні падчас кожнай палітычнай кампаніі Лукашенка, будь то так званыя парламенцкія ў двукосці выбары альбо прэзідэнцкія.
А цікава, у беларускім войске таксама крадуць, як у расійскім, бо калі там змянілі Шайгу, вельмі шмат пасадзілі там гэтых высокіх чыноўнікаў, а некаторыя мусілі бегчы за мяжу. Не, ну так як крадуць в России, гэта абсолютно рэкорды, может быть, толькі ў Нігерыі больш крадуць, калі там крадуць там 70-80% ад сметы, то ў Беларусі может быть 20-25%. Так что у нас крадзеж у 2-3 разы меньше, чым в России, але зноў, ну, калі, напрыклад, мы маем бюджет на дзяржаўныя закупкі маем там 8-9 мільярдаў даляраў, украсць там 2,5-3 мільярда даляраў, ну, для гэтых там 1000-2000 чыноўнікаў топ-уроўня генералаў таксама хапае на добрае жыццё. Ведаеце, наступны вельмі важны акцэнт палітычны. Больш вы ўжо казалі пра Гагу, так? Ну, важная навіна, якую зараз абмяркоўваюць усё палітычнае кола, гэта менавіта, што Літва перадавае інфармацыю ў міжнародны крымінальны суд у Газе, будуць расследаваць злачынства Александра Лукашэнкі. Ці гэта вось той момант, які мы можам называць як пералом, такі пэўны ў гэтай справе ўвогуле? Пералом будзе тады, калі будзе пералом на фронце, гэта пералом будзе і ў дачыненні да Пуціна, пуцінскага рэжыма нацысцкай Расіі, і дачыненні да таталітарнага беларускага рэжыма. Усе гэтыя вось дакументы, гэта ўсё добра, ведаеце, ну, Лукашенко не збіраўся там ні Брусэль, ні ў Берлін, ён не лятае, таму што, ведаеце, больш яшчэ асцярожны, чым Пуцін. А ў Кітаі яго ніхто не возьме, ведаеце, потым ён там у экватарыяльную Гвінею альбо ў Эсватіні, гэта краіны, для якіх там тое, што кажа Гага, таксама не мае ніякага значення. Пералом не ў тым, гэта вельмі добры псіхалагічны палітычны ціск, але на паводзіны Лукашенка гэта не будзе так паўплываць, таму што ён разумее, што даўным-даўно ні ў якія кантакты з Захадам ён не уступіць, і толькі можа там нейкую там функцыю выконваць, калі там трэба будзе, ведаеце, там ратаваць нейкую часціну там Беларусі альбо Расіі, альбо там перад выкарыстоўваннем ядерной зброі. Павінны быць такі форс-мажор, які ён можа прадаць як свой уклад. У гэтай кропцы гісторыі ніякага ўкладу яго быць не можа, таму месца у Газе гэта найбольш такое прываблівае, але я думаю, найбольш было бы адэкватным судзіць яго ў Беларусі, а не ў Нідерландах. Ну, глядзіце, справа ў Газе. Ці ёсць тут нейкі сцэнарый, што вось гэта можа прымусіць у Лукашэнку нейкім чынам сваю палітыку залагодзіць? Так, я думаю, што вось ёсць, калі такая справа, я думаю, што ён будзе больш зноў мы думаем, што гэта там, што ён спужаецца таго. А калі не, ну калі спужаецца і кажа, што он можа быць больш лагодна ставіцца да палітычных вязняў, можа выпускаць, але з другога боку, калі ўжо яго ў Газе дакументы будуць, ён будзе так сабе думаць, а навошта я буду нешта рабіць, калі і так я ўжо там падпісаў сабе пажыццёвы срок у вязніцы. Таму ён будзе сядзець да канца і будзе мучаць і гнабіць і мучаць палітвязняў нашай краіны. Можа быць іншы сцэнарый, умоўна кажучы, гэта знак таго, што, маўляў, мне ўжо нечага губляць? Так, нечага губляць, і тады будзе яшчэ больш такім цынічным, больш жорстокім, больш такім крававым. Таксама такі сцэнар можа быць, але ведаеце, гэта мы тут з вами там мяркуем у нейкіх там сцэнарах, а гэта больш пытанне да псіхіатрах і псіхолагаў, псіхіатраў перш за ўсё, таму што яны павінны знаць гэты псіхатып і як ён будзе ўдзельнічаць пад ціскам. Таму што, ведаеце, добрых сцэнараў для яго немае. У Расіі няма добрых навін, і ў Украіны тым больш няма. І вось калі яшчэ ўнутры краіны будуць нейкія такія пункты супраціву альбо напружання, я думаю, то у яго ў галаве таксама вось ўсё пераблытаецца. Памятам 20-й год, які ён тады хадзіў за аўтаматам, гэта на пантах такі быў. Ну, мы думаем, што ён не той чалавек, які будзе хадзіць і там на амбразуру кідацца з голымі рукамі бараніць сваю ўладу. Я думаю, што ён будзе больш такім труслівым. Таму ціск патрэбен для таго, каб прымусіць яго да, перш за ўсё, звольнення палітвязняў, і для таго, каб, ну, не то, што дыялог пачаўся, але, па крайняй мере, не было вось такой сітуацыі канцлагеру, якая ёсць сёння ў Беларусі. Рацыя.
Яшчэ адзін сцэнар, яшчэ адзін варыянт пайсці ў паўночную Карэю, так, і пачаць Беларусь пераўтвараць у яе, закрывацца. Ці такі сцэнар увогуле магчымы? Зараз вось Беларусь у цэнтры Еўропы, 21 стагоддзя, а тут бац, з'яўляецца паўночная Карэя, і Лукашенко сам сабе сядзіць, і каля яго кучка чыноўнікаў. Так, мы бачым і ось зла, і таталітарныя краіны, мы бачым мільёны людзей, якія ў канцлагерах, мы бачым палітвязняў, і мы бачым, згодна з апытанні з інстытутам свету, ёсць такія, якія маніторы канфлікты. Сёння ў свеце 50, там амаль 60 ваенных канфліктаў ідзе. Так што, відаеце, 21 век, але ну, нічога не змянілася. Варварства ёсць варварства, перш за ўсё, з рук расійскага варварскага путінізму. І вот такі сцэнар можна, ведаеце, калі быць. Калі, напрыклад, будзе такая перамога Украіны, якая можа выйдзе на граніцы 91-го года, а можна і не. Але не будзе вось такой актыўнай ваеннай фазы, і тады, безумоўна, Расійская Федэрацыя пачне будаваць жалезны заслон, і, безумоўна, Пуцін тады уключыць Беларусь пад сваё жалезнае крыло, і тады гэта будзе такая вельмі жорсткая дыктатура, значна больш жорсткае дачыненне да Беларусі з боку Крамля, чым сёння. І вось менавіта гэты сцэнар, не вось параза Расіі ў вайне, а калі расійскі рэжым уже без Пуціна з нейкімі генераламі пачне не гуляцца у Лукашэнкі у камерцыйныя там схематоз і зарабленне грошаў, а скажа, ну ўсё, Григорыч, ты дагуляўся, мы поставім генерала-губернатара, а ты ўжо давай альбо сам сходзіш, альбо мы, ну, тады пайдзеш гуляць у лес і там знойдзеш непатрэбны грыб альбо палоній. Спадар Ярослаў, а мы не перабольшваем вось гэтую залежнасць Александра Лукашэнкі ад Пуціна, бо, напрыклад, Валерый Карбалевіч выказаў такое меркаванне, што ўсё-такі ёсць нейкія такія рэчы, у якіх усё ж такі Лукашенко, ну, можа дазволіць сабе самастойнасць. Гэта, вядома, справа, наверное, не ваенныя нейкія справы. Я пагаджаюся з Валером, таму што он мае рацыю, але калі ў Пуціна на галаве там 10-15 прыярытэтаў, што рабіць, Лукашенко не ўходзіць у лік гэтых прыярытэтаў, таму ён яго терпіць. Большая загроза Лукашенко будзе пасля таго, як Пуціна заб'юць, але пуцінскі рэжым зрынецца, таму што вайна будзе праіграна ў краіне, і тады, але, на жаль, сіл для таго, каб зрабіць капітуляцыю Расіі яшчэ не будзе ў Украіны і ў харуснікаў у НАТО. І тады вось Расія можа паспрабаваць пад кіраўніцтвам новага ураду, новых там генералаў, нейкай хунты, зрабіць больш жорсткую сістэму, і тады ў гэтай сістэме Лукашенко просто альбо будзе сам крывавым дыктатарам, вось, альбо тады яго не будзе, і тады на чале Беларусі будзе іншы такім дыктатар альбо генерал. Але ў сэнсе, калі будзе Пуцін у такім сістэме, ну тады Лукашенко можа гуляць, таму што, ведаеце, Лукашенко вельмі добра разумее, што трэба даваць расейцам краць, даць ім зарабляць на Беларусі, дзяліцца, і тады яны могуць за яго там як нейкае слова там замоўніць, тым больш ён дае зарабляць і мафіозам, і генералам, і гэтым топ-палітыкам. А можа, акурат усё разваліцца і нанова адродзіцца, у тым ліку і Беларусь. Ведаеце, Еўропу тут я хачу закрануць. Еўрапарламент абраў кіраўніцу па Беларусі, так, і не кажу, што буду займацца беларускімі пытаннямі. Гэта салапольская дэпутат Малгажата Гасеўская. У нас у эфіры яна казала, што ў Еўропе вось па-ранейшаму захоўваецца такі падыход. Гэта цвёрды дыялог з уладамі Александра Лукашэнкі і санкцыйны ціск. Ці апраўдваецца гэта сістэма вось санкцыйнага ціску, як вы бачыце? Санкцыі працуюць так, што лукашэнкаўскі рэжым на 80% знешняга гандлю залежыць ад Расіі, інвестыцыі адтуль, схематозы адтуль. Таму мы бачым, што па сутнасці эканамічнае паглыненне Беларусі ўжо дэ-факта адбылося. Але пры гэтым бачым, што эканоміка Беларусі сёння, напрыклад, яна большая, чым была ў 2020 годзе, калі гэтых санкцый не было. Так што санкцыі аб'ектыўна, як бы там еўрапейскі парламент, альбо Савет Рада Еўропы, як бы не хацела, але калі ёсць только адна межа, якая у санкцыйным рэжыме, а Расійская Федэрацыя і іншыя краіны свету не ў санкцыях, тады гэта, як у Расіі мы бачым таксама, адкрывае шлюзы для таго, каб рэжым атрымлівае рэсурсы і ўсё неабходнае з іншых краінаў. Сёння мы бачым гэта з Кітаю, з Індыі, з Турцыі, з Грузіі,
Грузіі, на жаль. Так што санкцыі яны такія, ведаеце, апасрэданы. Тым больш мы бачым, што і нямецкі бізнес працуе ў Беларусі, і італьянскі бізнес працуе, і польскі, і літоўскі таксама, і колькасць тавараў, якія там, напрыклад, па фактурам ездзяць у Кыргызстан, а потом губляюцца па дарозе, таксама ўзрасла. Так што, на жаль, рэалпалітык яна таксама дзейнічае. Ну і ўласна кажучы, так разумею, вы падтрымліваеце тую крытыку людзей, якія гавораць пра тое, што гэтыя санкцыі акурат піхаюць Александра Лукашэнкі бліжэй да Расіі і такая троху безвыхадная сітуацыя атрымліваецца. Я з 20-го года гэта кажу, што гэта санкцыі, якія не будуць мець таго эфекту, які яны намераны. Ведаеце, перад кожным пакетам санкцый трэба добра разумець, а што вы хацелі бы атрымаць. І калі я чую, што мы хацелі бы зрабіць ціск, каб Лукашенко звольніў палітвязняў, я кажу, ну гэтага не будзе. І гэта абсалютна гэтага не адбылося, а вось той працэс, пра які я казаў, і шмат экспертаў гэта кажуць, і палітыкаў, што будзе беспрэцэдэнтна, вельмі небяспечна залежнасць ад Расіі ўзрастаць і ўзрасла, яна адбываецца. І гэта абсалютна беспасрэдная пагроза незалежнасці нашай краіны. Такога ўзроўня пагрозы не было за ўсю гісторыю. То есть эканамічна таксама мы зараз прывязваемся да Расіі, так і гэта пагроза. Мы уже привязаліся пад самыя завязкі, як кажуць, на 8... Прывязаліся, не прывязваемся, ўжо гэты працэс адбыўся. Уже привязаліся, так же. Не, ну можна яшчэ, таму што можна яшчэ, напрыклад, адзін бюджэт зрабіць, яшчэ адну валюту ўвесці, яшчэ шмат такіх этапаў можа быць, але сёння мы бачым, што калі уявіць сабе, што расійская эканоміка яна лязніца, як кажуць, да, то беларуская эканоміка будзе мець горшае падзенне, чым было пасля распаду Савецкага Саюза. Дзякую вам вялікі за гэтую размову, за каментары. Гэта рацыя. Я нагадаю, што эканаміст Ярослаў Романчук быў сёння разам з намі. Дзякую, доброго вечора.